Што Лукашенко кажа пра свайго сабаку, выбары і сыноў Мікалая ды Віктара, як беларуская пенсіянерка згубіла гіганцкую суму грошай, а таксама які апальны бізнесмен памёр у выгнанні. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко кажа, што не хоча быць прэзідэнтам, публічна зігуе, а яго сабака сікае ў памяшканні. У Беларусі прайшлі так званыя прэзідэнцкія выбары. Учора Лукашенко перавыбраў сам сябе на 7-й тэрмін. Такім чынам ён плануе утрымліваць уладу як мінімум да 2030 года. То бок агулам ён прасядзіць на пасадзе 36 гадоў да сваіх 75, а магчыма і больш. Прычым цяпер Лукашенко канчаткова адкінуў усякія прыстойнасці і намаляваў сабе адразу некалькі рэкордаў. Так, рэкорднай была і яўка на датэрміновае галасаванне і выніковая падтрымка Лукашэнкі. Раней самыя вялікія лічбы, якія яму малявалі, былі на выбарах у 2015 годзе. Тады заявілі, што Лукашенко набраў 83,5%. Цяпер жа яму напісалі ажно 86,8%. І гэта паказальна больш, чым было калі-небудзь раней, але трошачкі менш, чым было ў Пуціна. Той намаляваў сабе ажно 87%. У сам дзень галасавання і Лукашенко і яго світа адзначыліся цэлым шэрагам момантаў. Як толькі яны прыехалі на выбарчы ўчастак, лукашэнкаўскі шпіц умка задраў лапу і памеціў кут у памяшканні. Дарэчы, па новым законе сабаку ў прынцыпе нельга было прыводзіць на выбарчы ўчастак, бо галасаванне праходзіла ў памяшканні універсітэта, а ў крамы, медыцынскія і навучальныя установы з жывёламі прыходзіць нельга. Выключэнне зроблена толькі для службовых жывёл. Яшчэ адзін пракол дапусціла дзяржаўнае тэлебачанне. Яно засвяціла рэальную яўку на ўчастку. Так, да прыезду Лукашэнкі там прагаласаваў усяго толькі адзін чалавек, а другім стаў сам Лукашенко. Ён, дарэчы, нарэшце патлумачыў свае праблемы з голасам, расказаўшы, што перанёс грып. Пасля таго, як Лукашенко прагаласаваў, ён правёў вялікую прэс-канферэнцыю. Там таксама не абышлося без прыколаў. Напрыклад, туды прыцягнулі і шпіца, якога ўжо традыцыйна прынесла асабістая доктарка Лукашэнкі Святлана Канашенка. Пасля Лукашенко пачаў з захапленнем расказваць пра свайго гадаванца. Я деревенский человек, с собаками, можно сказать, вырос. Но я никогда не вникал в суть. У меня всегда были овчарки, прошлый этот малыш появился. Он как ребенок. Я собираюсь, он чувствует, что я уезжаю. И вот он смотрит, чтобы его не оставили, просто вот тебя поедает взглядом, посмотришь, жалко становится. Ну ладно, возьмем его в машине, Коля там, доктор, возьмите в машину, пускай будет, вы его там присмотрите. Прычым далей расказы пра шпіца сталі яшчэ больш весялейшымі. Дайшло нават да таго, што Лукашенко назваў свайго сабаку чалавекам. Ну, он у меня с одной тарелки, можно сказать, едим. И если Эйсман присутствует, то он ложится у него возле тарелки, чтобы она не ела. Иногда. Это любимец уже всех. Ну, малыш, несмышленыш. Он мыслит, как 3-летний ребенок. Вот это 3 года ребенок и собачонка, это у него такие соображения все. Но я всегда шутил, говорю, ну такие собаки для того, чтобы взять там ботинки почистить или что. Они же меньше бывают. Но я не думал, что можно так относиться к животному, к малышу. Это преданнейший, надежный человек. Пасля у гэтых сабачых гісторыях дайшло нават да Мікалая Лукашэнкі. Все-таки кто подарил его, вот эту историю умки? Откуда? Ну, подарили его не мне, но он привязался ко мне. Ну что мне делать? Поэтому я его очень люблю, это как ребенок. Главный конкурент у него Коля, конечно, дома, потому что он знает, что я Колю люблю, и его, и он это вот чувствует. Что я раньше этого не понимал. А абмяркоўваючы Ілана Маска, які публічна выканаў жэст ідэнтычны нацысцкаму вітанню, Лукашенко не прыдумаў нічога лепшага, чым яго паўтарыць. Те же миллиардеры, типа, насколько я понимаю, второй вопрос связан с этой символикой Маска, да? Когда он там... Увогуле ж падобна, што Лукашенко быў хоць і відавочна стомлены, аб чым кажуць яго мяшкі пад вачыма, але ў пэўнай эйфарыі ад таго, як гладка прайшло яго перапрызначэнне. Ані пратэстаў, ані хваляванняў, цішына і пакой. Бо чым далей, тым больш Лукашенку несла. І вось, што ён сказаў пра Германію. С Германией у нас много общего в политике.
Очень много. Диктатура у нас одинаковая, что у вас, что у нас. Только у вас она в последнее время как-то наклонилась. Ну вот вы и получили результат. Обнищание страны. Страна, которая была в тройке лидеров в мире, сегодня прозябает и кланяется в Вашингтоне, чтобы ее предприятия хотя бы там взяли. Ці Лукашенко пачынаў расказваць, што нібыта не хацеў ісці на выбары, але яго угаварылі. Я не хотел идти на эти выборы. Не хотел. И несколько месяцев назад, месяца 3 или 4, когда там Наталья Ивановна на последнем совете безопасности, среди людей, которые решали это, заинтересованы в этом, я об этом сказал. Ребята, ну сколько можно, уже как-то даже 30 лет, чисто, внешне, даже как-то неприлично, я уже себя к нюсой тарелки чувствую, как будто никого нет. Почему про Наталью Ивановну говорю? Она первая поднялась. Нет, я ее не видел такой. Как так? Вы что, бросаете все? Вы уходите? Мы не готовы сегодня. Ну, она так говорила, говорит, и я с людьми встречаюсь. Мы не готовы сегодня видеть другого кандидата. Я говорю, ну вы не готовы, народ. И пусть народ выдвигает, нет. И пошло-поехало. Все, я снимаю этот вопрос. Зайшла размова і пра пераемнікаў, і пра яго дзяцей. І тут Лукашенко паабяцаў, што яго сыны прэзідэнтамі не будуць, а пераемніка нібыта хочуць выбіраць з міністраў і губернатараў. Самый послушный у меня – это старший сын. Вот. Ну и якобы тут я уже чуть ли не младшим. А, вот он как раз появился. Да, будешь президентом. То он в страшном сне это себе представить не может уже сейчас, и ни один из моих сыновей. Праўда, на прамое пытанне пра апошнія выбары Лукашенко так і не адказаў. Хотел спросить, эти выборы для вас последние или все-таки нет? Нет, я умирать не собираюсь. Вы это имели в виду? Нет, я имел в виду, ну то есть планируете ли вы участие как бы... Я тоже сказал, как Качанова скажет, так и будет. У замежных журналістаў гэтая электаральная кампанія чакана выклікала здзіўленне. Маўляў, як гэта ўвогуле можна назваць выбарамі, калі дэкаратыўныя супернікі ў адзін голас радуюцца перамозе Лукашэнкі, а яго сапраўдныя апаненты знаходзяцца ў турме ці за мяжой. Лукашенко адказаў на гэта прамой хлуснёй. И все-таки как можно назвать эти выборы демократичными, когда ваши самые ярые противники и соперники или находятся в тюрьме, или в изгнании? Стив, давай, может, сейчас будет продолжение, я отвечу, чтобы не забыть. Кто в тюрьме, кто в изгнании и прочее, а ты вот здесь. Это право выбора, это демократично. Кто-то выбрал тюрьму, кто-то выбрал изгнание, как ты говоришь. Мы же никого не выгоняли из страны. Увогуле ж заўважна, што яму надакучыла гуляцца нават у імітацыю дэмакратыі. Ён ужо не хавае, што ў нелаяльных грамадзян варыянтаў няшмат. Альбо турма, альбо эміграцыя. Вось такая цяпер палітыка ў Беларусі. Приезжайте, отвечайте. Нарушил закон, скажем откровенно, жестоко. В места не столь отдаленные, о которых ты сказал. Кто-то совсем понимает, что без этого не обойтись. Он там остается. Это же демократично. Это право выбора каждого человека. Адметна, што ў выніку пытанні брытанскага журналіста Стіва Розенберга Лукашэнку пачалі падбешваць. І вось так, напрыклад, ён рэагаваў на пытанні пра сваю легітымнасць і Трампа, проста абвінаваціў ЗША ў разбурэнні Еўропы. Они вас еще в такую позу поставят, что вы долгие десятилетия или столетия не встанете. Они разрушили вашу экономику. И что? И что? Прычым тое, што адны словы абвяргалі іншыя, Лукашэнку не хвалявала. Калі той жа Розенберг загаварыў пра Марыю Калеснікаву, у адказ прагучалі пафасныя развагі пра закон. Не перебирай, Стив. В любом государстве за нарушение закона надо нести ответственность. Суров закон, но он закон. Але тут жа Лукашенко прызнаўся, што нібыта дазволіў Калеснікавай сустрэчу з бацькам у абыход любых законаў. По закону отец не имел права с ней встречаться. Она нарушает режим. Он установлен в Америке, в Англии, у тебя или еще где-то. Режим есть. Если ты его нарушаешь, отвечай. Но я говорю, слушайте, у меня к вам просьба, это мое решение. Пустите, пусть отец ходит.
Ну покажите Стиву, что она здорова, что она нормально выглядит и так далее. Видел фотографию? Видел. Так как же мы рот закрываем? А сёння Лукашенко падпісаў свой першы указ. Ён тычыцца арэнднага жылля. Для каштоўных спецыялістаў яно стане больш танным. Прасцей кажучы, калі недзе патрабуецца унікальны работнік, то чыноўнікі змогуць выдзяляць такому чалавеку арэнднае жыллё па заніжаных коштах, абы толькі ён прыехаў. Само сабою, гэты указ тычыцца толькі дзяржаўных работнікаў і арганізацый. Акрамя таго, сёння Лукашенко паведаміў, што для яго самае страшнае і цяжкае. Ну это самое страшное, когда тебе все верят и тебе обязательно надо это реализовать. Я уже говорил, это в моей жизни, да, и, наверное, у любого начальника и особенно президента, это самая тяжелая ноша, которую он должен нести. Мільёны даляраў на Лукашэнку. Журналісты партала «Зеркало» высветлілі, колькі грошай пайшло на акцыі, дзе яго усхвалялі перад выбарамі. Гаворка ў першую чаргу пра канцэрты марафона адзінства, за які адказвала нявестка Лукашэнкі Ганна Сялук. Некаторыя сумы можна адшукаць праз дзяржзакупкі ў розных гарадах, і яны ўражваюць. Агулам на гэты шабаш патрацілі як мінімум 3,5 мільёны рублёў, ці амаль мільён даляраў. Прычым у гэтую суму не ўваходзяць ганарары артыстам і вядучым, то бок на справе яна нашмат большая, а аплачвалася гэта ўсё з бюджэта, то бок з падаткаў звычайных беларусаў. Для параўнання і разумення прывядзем іншыя лічбы. Напрыклад, у 23-м годзе рэканструкцыя віцебскай паліклінікі каштавала 2 мільёны 300 тысяч рублёў. Беларуская пенсіянерка і гіганцкая сума грошай. Тэлефонныя махляры ўжо па звыклай схеме абчысцілі 69-гадовую жанчыну з Барысава. Званок нібыта з энергазбыту, пасля з міліцыі, а затым са следчага камітэта з пагрозамі ператруса. У выніку жанчына аддала кур'еру махляру 500 тысяч беларускіх рублёў, а гэта больш чым 150 тысяч даляраў. Прычым атрымалася гэта трагікамічна. Жанчыне паабяцалі, што з ёй звяжацца прадстаўнік беларускага нацбанка, якога яна пазнае па сказаным кодавым слове «Роза». Тое, што ніякі чыноўнік не будзе займацца падобным цыркам, няшчаснай спалоханай жанчыне не прыйшло ў галаву. Пенсіянерка зразумела, што яе падманулі толькі тады, калі засталася без грошай. Цяпер беларуская міліцыя завяла крымінальную справу і спрабуе знайсці тых ашуканцаў. Памёр вядомы беларускі бізнесмен, апальны экс-кіраўнік Пінскдрэва Ларан Арыніч. Менавіта ён кіраваў прадпрыемствам, калі ў кастрычніку 2010 года на заводзе здарыўся выбух, праз які загінулі 14 чалавек. Праз некалькі месяцаў у пачатку 2011-га Арынічу выставілі абвінавачванне ў халатнасці, і ён палічыў за лепшае выехаць за мяжу. З 2013 года Ларан Арыніч жыў у Беластоку. У сваім апошнім інтэрв'ю бізнесмен казаў, што спадзяецца вярнуцца ў Беларусь. Ён чакаў канца 2025 года, калі б скончыліся тэрміны даўніны па яго крымінальнай справе, але так і не дачакаўся. Арынічу было 89 гадоў. Незвычайны лот на аукцыёне. Фотаздымак выпускнікоў мінскай школы 1962 года выстаўлены на продаж ажно за 11 тысяч рублёў. На фота вучні 10 класа другой сярэдняй школы Мінска і іх настаўнікі. Але ж узнікае пытанне, чаму за гэтае фота просяць больш за 3000 даляраў. Прадавец піша, што сярод выпускнікоў ёсць Наталья Машэрава, дачка Пятра Машэрава, першага сакратара ЦК Кампартыі Беларусі, які кіраваў рэспублікай 65 па 80 год. Праз гэта аўтар аб'явы мяркуе, што на здымку могуць быць і іншыя вядомыя асобы. Цікава, што лот выстаўлены хутчэй не для продажу, а для прыцягнення ўвагі і пошуку Натальі Пятроўны Машэравай. Уладальнік фатаграфіі спадзяецца пагаварыць з ёй пра тыя часы. Для параўнання, большасць падобных здымкаў, прадстаўленых на платформе, ацэньваюцца ў сціплыя сумы, як правіла, да 10 беларускіх рублёў. Але ёсць і яшчэ адзін здымак, за які таксама хочуць дзікія грошы. Гэта фота французскай актрысы Сары Бернар, якое выстаўленае за 10 600 рублёў. Прадавец запэўнівае, што здымак арыгінальны і быў зроблены ў парыжскім фотаатэлье на пачатку 20-го стагоддзя. Загадкавы суд па сур'ёзнай справе праходзіць у Гомелі. Там будуць судзіць мясцовага жыхара Юрыя Залатухіна, якога вінавацяць у здрадзе дзяржаве. Абвінавачванне вельмі сур'ёзнае, але што такога нарабіў мужчына, невядома. Прапаганда і сілавікі пра гэты выпадак таксама маўчаць. Залатухін не вайсковец і не сілавік. Раней ён увогуле працаваў на будоўлі. Вядома, што яго жонка украінка, але ці звязана гэта неяк з крымінальным пераследам, ніхто не ведае. Цяпер мужчыну пагражае да 15 гадоў за кратамі.
Вось такие навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.